Вітаю, шаноўныя. Мяне дагэтуль клічуць Джексон. Вось, а гэта ў нас чэмпіянат па раллі у BeamNG Drive на стырне. Для вас, магчыма, прайшоў месяц, мабыць, больш, мабыць, менш, я не ведаю, калі выйдзе гэтае відэа, праз колькі ад папярэдняга. Вось, сёння ў нас вось такія аўтамабілі. Калі вы не ведаеце правілы, паглядзіце папярэднія серыі. Вось там у нас усё падрабязна, асабліва ў першай часткі я ўсё падрабязна расказаў. Распавядаў я ўсё вельмі доўга, таму там усё падрабязна. Вось, такія аўто ў нас. Траса ў нас гэтая ж, у фінале будзе, калі што, іншая. Я думаю, штосьці я знайду, пакуль што не шукаў, але ў нас тут вельмі шмат такіх шляхоў, таму вось, паглядзім. Калі што, у нас тут яшчэ паміж гэтымі аўто было нейкае аўто, у якім была мадыфікацыя Safari ралі. Яе я не ўзяў, таму што мы жвіровыя толькі бярэм мадыфікацыі, то бок там, дзе напісана Gravel, вось, Gravel, як яно там правільна будзе. Толькі такія і толькі ад распрацоўшчыка. Вось, усё. Давай, пагналі, бо ў першай серыі і так ужо занадта доўга ўсё распавядаў. Не трэба вось гэтага рабіць так, а вось так. Усё. Сёння мы ўсяго адзін раз праязджаем, таму што, як я казаў, для вас, мабыць, і прайшоў месяц, мабыць, больш, мабыць, менш, не ведаю. Але для мяне гэта было некалькі хвілін таму. Вось. Таму мы адразу ж пачынаем трасу, мы ўжо добра ведаем, не забыліся пра яе. А так, я толькі нагадаю правіла, што калі мы пашкодзілі аўто да запраўкі, мы пачынаем спачатку, бо гэта занадта хутка. Вось. Ну, ці дзесь-небудзь недалёка ад запраўкі. Ну, вы запраўку бачыце, зразумееце. Аб чым вось гэтая запраўка. Цішэй, добра. Слухай, яна, калі я не памыляюся, на пярэднім прывадзе, таму кіраваць ёй будзе проста, я так думаю. Чакай, добра. Добра. Але, нягледзячы на тое, што мы ведаем трасу, усё яшчэ магчыма, што я проста не зразумею хуткасць аўто і забудуся пра нейкі паварот. Вось я пра гэта ж, але, як я казаў, толькі адзін раз, яна мне спадабалася, нядрэнна, але мы спрабуем наступную машыну. Вось, гэтак жа хутка, пакуль мы не скончылі. Распавядаю, што у нас тут як балы увогуле, гэта ўсё працуе. У нас усяго 4 аўто, таму балаў у нас усяго 3. Ад 0 да 3. Таму, вось, балы у нас атрымліваюцца за дыстанцыю, хто далей праехаў, і за адчувальнасць. За маю суб'ектыўную адзнаку адчувальнасці аўто. На мой выгляд, якое аўто кіруецца, добра ці не, падстырно гэта ўсё. Чакай, што я раблю? Прабачце. Ось так, цішэй. Так, хопіць нам кута, хопіць. Гэтак жа ад 0 да 3. А таксама у нас ёсць... Цішэй. У нас ёсць
Адзнака у каментарах. Вы можете написать свой свае адзнакі для кожнага аўтамабіля па адчувальнасці, вядома ж. Ой-ой-ой, якую я памылку зрабіў. Слухай, другая серыя будзе самай лепшай, я так разумею. Я так разумею, будзе самай лепшай. Добра, давай наступную. Ну калі ў нас... Добра, давай так, калі ў нас выйдзе, што мы занадта хутка завершым гэтую серыю. Так, ось так. Фары ўключылі. То мы зробім другі шанец для ўсіх аўтамабілей. Тому што занадта хутка атрымліваецца. Магчыма, я ўсё ж такі... Вось яна адчуваецца. Вельмі странна так. Вельмі странна. Самаўпэўнена. Зайшлі мы. Самаўпэўнена. Я не ведаю, як вы там, ці пісалі вы, ці не пісалі. Каментары, свае улюбёныя аўтамабілі з серыі. Штосьці... Чакай, давай-ка я спачатку, штосьці яна вельмі дрэнна кіруецца. Такое адчуванне, быццам у яе... Слухай. А ці не так ли гэта? Ці не так гэта? Дык вось, што я думаю. Такое адчуванне, быццам у яе вельмі вялікі кут стырна. Мабыць, тут усе 900 градусаў, таму што яна прама такі... Ёй прама... Так. Дрэва. Так. Тыпу тут прама, ну... Неабходна... А мы падвеску зламалі, ці што? Я не разумею. Яна нейкая цяжка. Неяк цяжка кіруецца. Я не разумею зусім. Гэты аўтамабіль я зусім не разумею. Так, давай. Яшчэ раз, слухай, это у нас... А, не, чакай, мы падвеску зламалі, ці што? Дай-ка я пагляжу. Я не ўпэўнены, што... Ой, бляха, прабачце. А, ну так, мы падвеску зламалі. Ну, добра. Ну, я зусім усё роўна не зразумеў яе. Давай яшчэ раз. Давай яшчэ раз. Ой. Куды я пагнаў? Куды я пагнаў? Так. Усё, добра. Дык вось, такое адчуванне, быццам у яе кут стырна занадта вялікі, мабыць, усе 900 градусаў. Тыпу, яна прама такі не паварачвае. Зусім. Калі на іншых ралі-карах мне там зусім трошки трэба было стырно паварачваць, то вось тут зусім іншае. Зусім па-іншаму. Яна зусім па-іншаму сябе вядзе. Я яе зусім не разумею. Я ўжо магу сказаць, вось, калі што, на такім куце іншае аўто ўжо на ручніке добра так заходзілі ў гэты паварот. Гэтая ж машына не хоча такое рабіць. А што? Што яе са стырном? Калі што, я максімум кут... Ну, гэта максімальны кут руля. Яна не паварачвала зусім. Што з нею?
Слухай, ну ўсё, мы яе тут пакідаем, таму што я не магу просто бясконца толькі на ёй спрабаваць ехаць. Давай назад трошкі, каб не перашкаджаць іншым аўтамабілям. Слухай, гэта, ну, пра мажах. Шчыра. Так. Так. Паехалі. Гэта самая дрэнная машына, што я сёння кіраваў. Добра, паехалі. Далей. Адразу ж лягчэй пасля таго. Ось. Зусім іншая справа. Зусім іншая справа. Я спадзяюся, вы ўжо падабайкі націснулі, таму што я забыўся вам нагадаць пра гэта. Так, добра, увайшлі. Нічога не пашкодзілі. Ну, як увайшлі? Не ўвайшлі, просто не ўрэзаліся. Вось. Нагадаю вам, усё ж такі, націснуць падабайку, калі гэтага не зрабілі, калі вам спадабалася відэа, ці вы проста хочаце падтрымаць беларускамоўны змест. Гэта, ну, гэтак жа важліва. У нас не так шмат гульнявага змесціва, таму вось так. Ну, слухай, на гэтай прям далей усіх я праехаў. Прямо падабаецца, як яна кіруецца, слухай. Так, цішэй, тут кута трошки не хапае. Гэтак жа нейкія праблемы, ці што? Не, я тут жартую, вядома, але... Чакай, тут у нас паварот, калі не памыляюся, але я зачапіўся. Ну добра, хай з ім. Насамрэч, у нас тут усё ўжо зразумела. У нас тут ужо ўсё зразумела. Так, значыць, хто ў нас там быў на апошнім месцы? Я ўжо не памятаю, давай паглядзім. Тут у нас што па пашкоджанням, гэта ў нас дакладна не апошняе месца. Вось, яны тут якраз адзін за адным. Ці ў яе проста падвеска так лёгка ламаецца, я не ведаю. Ну, гэта ўжо не важна. Апошняе месца па дыстанцыі. Вось гэта у нас мінівэн. Хай будзе гэта, ну потым скажам. Вось гэты мінівэн. Ён у нас па дыстанцыі на апошнім месцы. І па адчувальнасці гэта апошняе месца. Вось заважыў ці не, але ў нас апошняе месца заўжды прыходзіць той аўтамабіль, які і мне не так уж добра падабаецца, ці ўвогуле не падабаецца. Але вось так у нас выходзе. Апошняе месца 0 балаў. Ну, самі падлічыце 0 балаў. 0 плюс 0 раўно 0. Таму наступнае аўто. Так, чакай, гэта у нас якое? Гэта у нас вось гэтае. Вось такі у нас пашкоджанні. Ой. Выпадкова пераключыўся. Вось такія пашкоджанні. Аўто вельмі добра кіруецца. Я б ёй... Ну, тыпу, гэта зусім не тое ж самае, што вось гэты мінівэн. Гэта зусім не тое ж. Вось гэтае аўто ў нас вельмі добра кіруецца. Сапраўды. Але ўсё ж такі я дам яму 3-е месца. Ну, таму што вось так. Таму што былі лепей аўтамабілі на мой выгляд. 3-е месца гэта 1,1 бал. То бок па дыстанцыі 1, па адчуванню 1, 2 балы. Вось.
Далей у нас ідзе вось гэты аўтамабіль, так. Ён па адчувальнасці не паверыце, але я згодзін, як і па дыстанцыі. Вось такі у нас, дарэчы, пашкоджанні у яго. А згодзін я з дыстанцыяй. То бок гэтак жа другое месца, 2,2 балы, у выніку 4 балы. І наступнае, апошняе аўто, якое у нас перагарнулася на дах. Вось яно, пашкоджанне, дарэчы, давай перагарнём яе, каб паглядзець пашкоджанне. А, тут пашкоджань увогуле амаль што няма. Мы фару выбілі, ды яна перагарнулася на дах. Усё. Усё, гэта ўсё. І гэта ад аднаго сутыкнення. То бок гэта ўсе пашкоджанні ад аднаго сутыкнення. Па дыстанцыі гэта ў нас першае месца. Вось. Гэта ў нас першае месца. І па майму адчуванню гэта лепшы аўтамабіль сёння ў серыі. Таму гэтак жа першае месца, і у выніку у нас выходзе 3 балы, 6 балаў, але ты ўсё яшчэ можаш вырашыць пераможца. Хто ж гэта насамрэч будзе ў гэтай серыі? У каментарах напісаць, які аўтамабіль цябе больш спадабаўся. Вось. А каб было лягчэй зразумець, як за каго галасаваць, мы адзначым, дадзім нейкае імя аўтамабілям, кожнае, мабыць, штосьці існуючае, мабыць, штосьці не існуючае. Вось гэта у нас 100% Civic. Honda Civic, яна мне нагадвае Honda Civic чамусьці. Мабыць, гэта штосьці не... Вось, я не памыляюся, у лянчы, калі не... Штосьці падобнае гэтак жа было, не? Хай будзе Honda Civic. Я думаю, што гэта Honda Civic. То бок гэта у нас Honda Civic. Гэта, вось я шчыра кажучы, не ўпэўнены увогуле, што гэта. Гэта у нас у BeamNG Drive, гэта штосьці японскае. Але я не ўпэўнены... Мабыць, штосьці на Тойоты старыя падобна. Я не ўпэўнены, шчыра кажучы, таму давай, гэта у нас будзе Toyota, каб адлічыць яе ўвогуле ад штосьці іншага. Гэта у нас Dodge Caravan, калі не памыляюся, быў. Калі не памыляюся, Dodge Caravan быў вось такі. Ці не, я мадэль, мабыць, ужо блытаю. Хай гэта будзе у нас Dodge, проста каб адлічыць, як я сказаў. Вось гэта па заднім фарам падобна на Buick нейкі, але толькі новы. Я не ведаю, ці ёсць. А Buick зараз існуе ці не? Хай будзе Buick. Хай будзе Buick, то бок вось зараз вы ведаеце. Civic, Toyota, Dodge і Buick. Вось, пішыце ў каментарах, якое месца на ваш выгляд. Вядома ж, па адчувальнасці, мабыць, вы іх спрабавалі, мабыць, вы думаеце, што вось я неяк не так падлічыў усё. У вас ёсць свой выгляд, вы можете напісаць яго ў каментарах, і мы паглядзім, хто ж насамрэч у гэтай серыі пераможца. А наступная серыя, калі што, я яе ўжо загадзя не змагу зафільмаваць, таму што я буду чакаць вашых адказаў у каментарах. Усё ж можа змяніцца. Фінальная серыя будзе ў нас. Больш у нас аўтамабілей ралійных няма. То бок жывіровых аўтамабілей у нас няма ралійных. А так у нас насамрэч занадта шмат аўтамабілей, таму наступная серыя будзе фінальнай, будзе яна ў нас фіналам яна так і будзе. Мы там вырашым, хто ж з усіх ралійных аўтамабілей лепш за ўсіх быў, і хто ў нас займе першае месца, хто ў нас
другое месца займе, хто трэці. Таму галасуй у каментарах, подписывайся на канал, націскай падабайку і ўсім удач, усім пакуль-пакуль.